Духа Святого. Супокой з вами. Дорогие ксёндз пралат, паважаныя ксяндзы канонікі нашага мінскага капітула, дорогие браты ў святарстве, ксёндз д'якан, паважаныя сёстры законныя, любыя ў Христе Пану браты і сёстры. Мы з вами сёння збіраемся у гэтай маленькай сталбцоўскай святыні, пакуль што гэтай маленькай сталбцоўскай святыні, якая не змяшчае ўсіх нас, частка людзей, вялікая частка знаходзіцца на вуліцы. Але мы сёння збіраемся ў гэтай святыні, каб узносіць нашу малітву да Бога і каб праславіць добрага Бога за ўсе тыя дары, за тыя ласкі, якія мы атрымліваем. І сёння мы збіраемся, каб падзякаваць Богу за гэты дар будовы касцёла ў Стоўбцах і за чарговы этап у гэтай будове. Бо будзе узнесена ўжо вежа касцёла, будзе ўмацаваная, усталяваная, асвечаная, будзе асвечаны крыж, які будзе ўсім указваць на тое, што тут, у гэтым месцы, дом Божы. Мы радуемся, мы дзякуем Богу, мы праслаўляем Яго. І гэтую святую імшу я цэлебрую у інтэнцыі нашага дастойнага ксяндза пробашча, ксяндза Ігара Лашука. Я цэлебрую за ўсіх вас, всю вашу парафію, за ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, просячы, каб добры Бог шчодра узнагародзіў за ўсе вашыя малітвы і працы і адарыў патрэбнымі ласкамі ўсю сталбцоўскую парафію. З такімі думкамі мы распачнём гэтую эўхарыстыю і на пачатку гэтай імшы перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, нашыя слабасці і нашыя правіны. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина, таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне, да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Всемагутны вечны Божа, Ты шчодра даеш усім, хто Цябе просіць, больш, чым яны заслугоўваюць і жадаюць. Будь міласэрны да нас і прабач нам грахі, якія непакояць нашае сумленне, а таксама дай нам тое, аб чым прасіць Цябе мы не адважваемся. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання послання святого апостола Павла до Галатов. Брати,
Зразумейце, што тыя, хто верыць, гэта сыны Абрагама. І Пісанне, якое прадбачыла, што Бог праз веру апраўдае язычнікаў, ужо Абрагаму абсвяціла добрую навіну. У табе благаслаўлёны будуць усе народы, таму тыя, хто верыць, будуць благаслаўлёныя разам з верным Абрагамам. А ўсе, хто спадзяецца на ўчынкі паводле закону, знаходзіцца пад праклёнам, бо напісана: «Пракляты кожны, хто не трымаецца ўсяго, што напісана ў кнізе закону, каб чыніць гэта. А што, дзякуючы закону, ніхто не апрадваецца перад Богам. Гэта відавочна, бо справядлівы верою жыць будзе. Закон жа не з веры, але той, хто выконвае наказы, той жыць будзе, дзякуючы ім. Христос адкупіў нас ад праклёну закону, стаўшы праклёнам за нас, бо напісана: «Пракляты кожны, хто вісіць на дрэве», каб благаслаўленне Абрагама праз Хрыста Езуса пашыралася на язычнікаў, каб мы атрымалі праз веру абяцанага Духа. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Про свой заповед вечно памятає Пан. Про свой заповед вечно памятає Пан. Буду славить Пана всім своим сердцем, у коле праведных и на сходе. Великие справы Пана, жаданные для всех, кто их любит. Про свой заповед вечно памятає Пан. Справа ягоная — гэта хараство и велич, а справедливость ягоная трывае навеки. Учинил памятными свои цуды, ласкавый, милосердный Пан. Про свой заповед вечно памятає Пан. Спожиток дає тим, хто яго боится, навеки памятає про свой заповед. Моц своих справаў обвястил своему народу, каб дать ему спадчину язычникам. Про свой заповед вечно памятає Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Теперь князь этого свету буде выкинуты вон, кажа Пан. И яколи буду зняты над землею, усіх притягну до себе. Пан з вами. Читание святого Евангелия поводле Луки. Калі Езус выганяў злых духаў, казалі некаторыя з натоўпу: Ён выганяе дэманаў сілаю Бельзебуба, князя дэманаў.
а іншыя, выпрабоўваючы, патрабавалі ад яго знаку з неба. Але ён, ведаючы іх думкі, сказаў ім: «Усялякае валадарства, якое падзялілася само ў сабе, спусташаецца, і дом падае на дом. Калі ж і сатана падзяліўся ў сабе, як устаіць валадарства ягонае? Вы ж кажаце, што я сілаю Бельзебула выганяю злых духаў. А калі я сілаю Бельзебула выганяю злых духаў, то сыны вашыя сілаю каго выганяюць іх? Таму яны будуць вашымі суддзямі. Калі я пальцам Божым выганяю злых духаў, то прыйшло да вас Божае валадарства. Калі ўзброены асілак пільнуе свой двор, у бяспецы ягоны маёнтак. Калі ж мацнейшы за яго нападзе і пераможа яго, то возьме ўсю зброю ягоную, на якую спадзяваўся, і раздасць здабычу сваю. Хто не са мною, той супраць мяне, і хто не збірае са мною, той раскідае. Калі нячысты дух выйдзе з чалавека, то ходзіць па бязводных мясцінах, каб знайсці адпачынак, і, не знаходзячы, кажа: «Вярнуўся ў свой дом, адкуль выйшаў, і, прыйшоўшы, знаходзіць яго вымеценым і прыбраным. Тады ідзе, бярэ з сабою яшчэ 7 духаў, горшых за яго, і, увайшоўшы, жывуць там. І апошні стан гэтага чалавека становіцца горшым за папярэдні». Гэта слова Пана. Дорогие у Христе Пану, браты и сестры, сегодня, когда мы шли в храм, в костел, и шли, ехали, мы бачили, что перед еще недоконченным будинком костела стоит новая вежа, якая будет умацаваная на версе, якая будет уже усталяваная, на версе этой вежи есть крыш. Мы с вами разом і сабраліся сюды, каб удзельнічаць у асвячэнні, усталяванні гэтай вежы. І таксама мы нейкім чынам узгадваем сабе, што такое вежа, што гэта за будынак такі, чаму яна такая высокая. І сапраўды, калі мы паглядзім у гісторыю, мы разумеем, што вежы былі розныя, вежы бываюць рознымі, яны выконваюць розныя функцыі. Яны павінны быць, па-першае, высокімі, таму што яны павінны быць бачнымі, бо яны выконваюць функцыю, каб прыцягнуць увагу чалавека. Іншыя вежы павінны быць высокімі, каб выконваць, можа, другую функцыю, напрыклад, вежы воданапорныя, у якую наліваецца вада, і пазней яна сцякае, выконваючы пэўныя законы фізікі. Ёсць розныя функцыі вежы. Напрыклад, калі хтосьці быў у Парыжы альбо бачыў нейкі фотаздымак Парыжа, то заўсёды мы бачым эту вежу Эйфеля. І ўсе жыхары Парыжа кажуць, што гэта найгоршы будынак, які толькі ёсць, але яно з'яўляецца сімвалам гэтага горада, як бы такім сімвалам тэхнічнага прагрэсу, і яна выконвае выключна такую функцыю, каб яе сфотаграфаваць і на ліфце падняцца, паглядзець сверху на гэты горад, і больш ніякай функцыі не мае. Розныя ёсць. Калі мы паглядзім у гісторыю, таксама мы бачым, што ёсць пэўныя вежы, якія маюць выключна рэлігійнае значэнне, якія маюць свае адносіны до Бога. І адна з першых такіх вежаў апісана ў Бібліі, і гэтую вежу пабудавалі жыхары горада Вавілона, так званая Вавілонская вежа. Мы ведаем, што гэтыя людзі ведалі пра існаванне Бога. Не проста верылі Богу, верылі, што ён існуе, але ведалі, што Бог ёсць, яны ведалі пра яго прысутнасць у іх жыцці, але гэтыя людзі вырашылі зрабіць нейкую цікавую рэч, пабудаваць высокую вежу, па якой можна увайсці ў неба, дайсці да неба. Ну і тады мы самі будзем багамі, падумалі людзі. Як это бывае, так носік вверх, пыха, граем мы. Мы для сябе, мы зробім, што нам нейкі там Бог,
І мы ведаем, што калі Бог убачыў гэтую справу, ён разбурае гэтую вежу, ён змешвае мовы гэтых людзей, яны разыходзяцца па ўсім свеце, і ад Вавілона не застаецца ніякага следу. Чаму так было? Бо Бог убачыў пыху чалавека і убачыў, з якою мэтаю гэта вежа будуецца. Яна не будуецца на хвалу Божую, яна не будуецца для таго, каб нейкім чынам дапамагаць чалавеку, але будуецца як сімвал ганарыстасці, як сімвал такой пыхі, якая ёсць унутры чалавека. Нават будуецца супраць Бога. Мы бачым, што такая вежа утрымалася вельмі каротенькі час. Але ёсць вежы, якія паказваюць чалавеку шлях да Бога, шлях да Хрыста. Гэтыя вежы будуюцца пры святынях, пры храмах. На гэтых вежах размяшчаюцца званы, якія сваім голасам абвяшчаюць аб пачатках набажэнстваў, якія сваім звонам разганяюць злых духаў. Гэта сапраўды таксама тая рэальнасць, пра якую мы пачулі сёння ў Евангеліі, як Езус выганяе дэманаў, але мы ведаем, што і звон калакольны, ён таксама мае вялікую моц і сілу. Мы ведаем, што гэтыя вежы паказваюць чалавеку, што тут ёсць святыні, яны бачныя здалёк. Калі сёння ўжо, можа, трошку іншыя ўмовы, але раней ішлі путнікі, яны маглі здалёк убачыць вежу, якая ўздымаецца дзесьці над лесам, над дрэвамі, і яны разумелі, што трэба ісці ў гэтым кірунку, там будзе альбо манастыр, альбо святыня, альбо храм, у якім можна звярнуцца да Бога. І гэтыя вежы, яны сапраўды адыгралі вялікую ролю ў жыцці чалавека, бо яны далі яму шанец знайсці Бога. Сёння мы з вамі таксама молімся ў стоўбцах, каб Бог асвяціў гэтую вежу і гэты крыж, які на ёй будзе, якая будзе усталяваная над касцёлам у гэтым горадзе. І гэтая вежа таксама будзе такім сімвалам, такім маяком, які будзе паказваць чалавеку бяспечны шлях. Гэта вежа будзе паказваць, што тут ёсць Бог, што тут ёсць Хрыстос. Гэтая вежа патрэбна нам усім сёння ў нашым сучасным свеце, які сапраўды жыццё сённяшняе вельмі хуткае. Это вельмі хуткая віхура. Мы маем столькі справаў, якія трэба здзейсніць. Нават калі мы падумаем, што хаця бы некалькі дзесяткаў гадоў таму, я ўзгадваю свае юнацкія маладыя гады, не было такім жыццё, не было тых сотавых телефонаў, не было, можа, тых іншых сродкаў, дзякуючы якім мы вельмі хутка знаходзім адзін другога, у нас хутка знаходзіцца столькі справаў. Раней трошачку жыццё было больш павольным, мы маглі больш знайсці нейкі час і на малітву, на засяроджанасць. Сёння это вельмі хутка, і таму гэтая вежа, на якой знаходзіцца крыж, будзе паказваць чалавеку, што тут можна знайсці хвіліначку, у якой можна звярнуцца да Бога, прыйсці да Яго, знайсці нейкую палёгку. І зноў жа мы узгадваем гісторыю Старога Запавету, калі Маісей вывеў абраны народ з егіпецкага рабства. Мы ведаем, што Маісей сабраў народ, вывеў яго Бог, здзейсніў шматлікія цуды, дзякуючы якім гэты народ не меў ніякага сумніву ў тым, што Бог нас вядзе, а Маісей гэта толькі той пасярэднік, той прадстаўнік, праз якога Бог нам да нас прамаўляе. Але ўсё ж такі Маісей з гэтым народам не смог адразу прыйсці ў абяцаную зямлю, хаця это не такая далёкая адлегласць. Сёння нават хто адпачывае, напрыклад, у Егіпце, сядае ў аўтобус, і некалькі гадзінаў ўжо знаходзіцца ў святой зямлі. Ёсць такія экскурсіі. Некалькі гадзінаў, але Маісей з гэтым народам 40 гадоў вандраваў па пустыні, пакуль увайшоў у гэтую зямлю. Для чаго? Для таго, каб гэты народ ачысціўся ад усялякіх вераванняў, ад усялякай варажбы, ад усяго таго, што перашкаджае яму у яго адносінах з Богам. І адно з такіх прыгодаў гэтага народу была сустрэча з ядавітымі змеямі. Ядавітыя змеі поўзалі па пустыні, людзі ішлі, яны кусалі, людзі паміралі ў цяжкіх цярпеннях, муках, бо гэты яд змеі, ён так моцна дзейнічаў, што людзі проста баяліся, яны ўжо ўвогуле не ведалі, што і як, яны пачалі наракаць, што ж тут такое, і як это бывае? Як трывога, дык да Бога. Вельмі добрае беларускае прыслоўе кажа нам. І тут людзі ўзгадалі пра Бога і пачалі, што Боже, ратуй нас. І Бог кажа Маісею, зрабі з медзі змея.
Вылейте такую вот фигурочку на великую-великую палку гэтага змея, прымацуйце, пастаўце, і кожны, каго укусіць змея, калі гляне на гэтую палку, ён будзе ацалены ад гэтай хваробы, ад гэтага яду. Ну, здавалася б, звычайная рэч, таксама штосьці ўзнесенае ўверх, але людзі, якія бачылі, яны з верою спаглядалі: Божа, ты праз гэты позірк мяне ратуеш, і Бог ратаваў іх ад гэтага няшчасця. Это было такім праобразам Хрыста, які памрэ на крыжы, каб уратаваць кожнага чалавека. Таму на вежы касцёла альбо царквы мы заўсёды маем крыж. Крыж, які з'яўляецца не толькі і не столькі сімвалам альбо знакам нашага збаўлення, колькі рэальнаю прыладаю збаўлення. І вялікая аграмадная моц заключана ў гэтым крыжы. Той крыж, які будзе знаходзіцца на гэтай вежы пасля асвячэння, пасля нашай малітвы, ён набірае велізарную моц, бо кожны, хто на яго спагляне, ён ужо адкрывае маленечкую частачку свайго сэрца для Бога, нават, можа, і не ведаючы гэтага, а Бог, які ёсць побач кожнага, які стукаецца ў сэрца кожнага чалавека, нават праз гэты маленькі позірк можа прывесці чалавека да таго, што ён адкрые сваё сэрца для Бога. Ён проста прыйдзе, можа, першы крок яго будзе: я прыйду, пагляжу, што там робіцца. Я зайду, гляну ў гэтую святыню, ў гэты храм, а што ж там такое адбываецца. І там можа адбыцца вялікая сустрэча чалавека з Богам у гэтай святыні. Можа адбыцца вялікі цуд, навяртанне, пакаянне, змены жыцця. Мы не ведаем, як Бог дзейнічае ў жыцці кожнага. Але гэтая вежа, якая будзе сёння асвячана, будзе сімвалам і знакам таго, што ў стоўбцах жыве Бог, жывы Бог, праўдзівы Бог, што жыве Езус Хрыстус. І што ёсць тыя людзі, якія з радасцю прыходзяць у гэты дом Божы і пакланяюцца Яму, і з радасцю чакаюць кожнага іншага чалавека, не гледзячы на яго нацыянальнасць, погляды, не гледзячы на яго рэлігійную прыналежнасць альбо непрыналежнасць. Езус Хрыстус чакае кожнага без выключэння. Таму мы асабліва сёння молімся аб гэтую ласку, каб гэтая святыня як хутчэй была дабудаваная. Хаця мы ўвесь час молімся, калі была візітацыя, я да вас прыязджаў некалькі гадоў таму, я помню, як мы з вамі малілись аб гэтую ласку будовы для гэтай святыні. І сапраўды, будова святыні – гэта нелёгкая рэч, нелёгкая справа. Патрэбна нейкае выпрабаванне, але мы ведаем, як у святым пісанні сказана, што калі дому не збудуе Господ, дарэмнымі будуць намаганні тых, хто працуе над гэтым. Калі Господ не збудуе дому, бо мы бачым тут у стоўцах палец Божы, руку Божую. Бог, які сам благаслаўляе гэтай справе. Але мы, як заўсёды, мы хочам, каб усё было адразу, правда? Хутка. І тут мне нагадвае наше жаданне, нармальнае, натуральнае, чалавечае жаданне. Мы ўсё хацелі падразу, але мне вельмі нагадвае аднаго літаратурнага героя Астапа Бендера. Мы, напэўна, добра ведаем тыя 12 крэслаў. І той Астап Бендер, які заўсёды хадзіў, казаў: мне трэба, каб на блюдечке з голубой каёмачкай, памятаем это, каб всё адразу, і будзе тады жыццё добрае. Але, напэўна, калі мы атрымліваем усё і адразу, то мы не сумеем гэта дацэніць. Як лёгка здабываем, то мы лёгка губляем пазней нейкія рэчы. І таму, можа, нам патрэбна гэтае было выпрабаванне, гэты час. Это тое, што была на пачатку збудаваная маленькая капліца, у якой так утульна збіраецца парафія. Пазней будуецца касцёл, але будуецца по этапам, паволі, патрошачку. Розныя святары кожны ўносіць свой вклад у гэтую будоўлю, але галоўнае, што храм ідзе, прадвігаецца гэтая справа. І Бог благаслаўляе ў ёй. Сёння мы ведаем, што ў гэтай парафію прыйшоў ксёндз Ігар Лашук, які працуе, працягвае гэту справу будовы. І мы разумеем, што ад тэмперамента чалавека шмат залежыць. Бо мы все з'яўляемся інструментам у руках Божых, і мы ведаем, што ксёндз Ігар – это такі інструмент у руках Божых, як мы можам параўнаць? Можна быць проста отвёрткай у руках Божых, а можна быць там якім-небудзь электраперфаратарам у руках Божых, то ксёндз Ігар такі моцны інструмент, хуткі інструмент, які таксама мае этой энергіі вельмі шмат, але адкуль тая энергія? Менавіта адтуль, што Бог дае яму благаслаўленне. Это энергія з малітвы.
якая выплывае з яго веры, з глыбіні гэтай веры і жаданне працаваць разам з Богам. І гэта таксама прыклад для кожнага з нас у нашым штодзённым жыцці. Бо дзе б не працаваў ксёндз Ігар? Бог дае яму такія заданні, якіх ніхто з нас не вучыўся ў духоўнай семінарыі. У духоўнай семінарыі мы вывучаем філасофію, мы вывучаем тэалогію, багаслоўе, святое пісанне, мы вывучаем справы, якія звязаны з адносінамі чалавека з Богам, але мы не вывучаем будовы, ремонтаў, іншых рэчаў. Але мы ведаем, што ксёндз Ігар всюду павінен быў вывучаць і будову, і ремонты, і всюду, дзе толькі Бог яго кіраваў, это і ў Мінску, дзе трэба было прайсці Крым, Рым і медныя трубы, як мы кажам, для таго, каб распачаць будову, бо это была першая парафія ў Мінску, у якой распачыналася будова, новая будова, бо былі святыні, якія, дзякуючы малітвам, намаганням і асобай харызме ксяндза каноніка Уладзіслава Завальнюка, які прысутнічае сярод нас сёння, і я яшчэ памятаю свае студэнцкія гады, як я прыходзіў у касцёл на Кальварыі, як прыязджаў ксёндз Владзіслаў, якія былі прамовы і якая энергія ішла, як мы беглі да чырвонага касцёла, які быў у тым часе домам кіно, пазней была катэдра, якая была домам фізкультурніка, было 4 паверхі ўнутры, адбіраліся, але новыя святыні не было, это былі старыя касцёлы, якія трэба было аднавіць, і дзякуючы харызме ксяндза Уладзіслава яны аднаўляліся. Але былі новыя мікрараёны, і трэба было штосьці будаваць. І Бог паклікаў маладзенькага ксяндза Ігара і кажа яму дзесьці ў глыбіні сэрца: ідзі. Я не ведаю, ці ксёндз Ігар адразу згадзіўся ў глыбіні сэрца, калі яго настаяцелі сказалі: ну пойдзеш, ну трэба там штосьці рабіць. І ён пайшоў. І таксама ён не ведаў, куды ісці, што рабіць. Для таго, каб прынамсі атрымаць пляцоўку пад будову касцёла, трэба было прайсці праз шмат кабінетаў. Яго адпечаткі пальцаў хіба ёсць амаль на кожнай дзвяры ў кожным кабінеце Мінгорисполкома, і не толькі райисполкомаў. Калі хтосьці там прыйдзе, будзе гэтыя адпечаткі пальцаў здымаць, то, напэўна, будуць глядзець, чаму ксяндза Ігара адпечаткі на кожнай дзверы, на кожнай клямцы, нават не толькі дзвярной, таму што як выганялі праз дзверы, ён залазіў праз акно. Але гэта справа была складанай і цяжкай. Мы калісьці з ксяндзом Ігарам размаўлялі, што там не толькі вот эта вся энергія ксяндза Ігара, але там у гэтай будове там вельмі шмат ёсць і поту, і нерваў, і ўсяго, што толькі ёсць. Але гэта будова распачынаецца. Пабудаваў часовую каплічку, распачаў будову касцёла. Сапраўды, але Бог зрабіў такім чынам, што кажа яму, што трэба папрацаваць трошку ў Богданове. Ёсць у Воложенскім раёне такая парафія, невялікая парафія, але там таксама людзі патрабуюць Божага слова і душпастара. І сапраўды нелёгка, напэўна, прыняць такую волю Божую, але ксёндз Ігар згаджаецца, едзе. І там быў пабудаваны касцёл з цэглы, прыгожы, невялікі касцёлік. Сёння, можам сказаць, што гэта ўжо не проста прыгожы велічны касцёл, это храм, гэта ўжо сёння базыліка амаль што, якая, дзякуючы намаганням ксяндза Ігара, стала санктуарыем святога арханёла Міхала. І здавалася б, толькі вот ужо всё зроблена, ўжо амаль апошні штрых, і Бог кажа: ксёндз Ігар, а можа б ты ў столбцы паехаў? Я не ведаю, што думаў ксёндз Ігар. Я не хацеў бы даже думаць, што ён казаў, што ў яго было тварылася ў сэрцы, калі мы ўсе людзі, мы разумеем, што калі мне вот добра, утульна, ўжо вот всё пачынаецца, здавалася б, всё зроблена, ўжо толькі вот сядзі, цешся, радуйся, а Бог яму кажа: не, сядзець не трэба, трэба ехаць у столбцы, а там таксама, там толькі старт і бегом. І ксёндз Ігар з пакораю прымае гэта заданне. Сапраўды, мы сёння, калі разважаем, вот калі мы з вами збіраемся, то мы сабрались, каб асвячаць гэтую вежу, але чаму я хацеў бы звярнуць увагу на эту постаць святара, таму што гэта вельмі важна. Бачыць, што вот як можна быць інструментам у руках Божых у любой сітуацыі. Мы святары, мы это не ўсведамляем сабе. Просто Бог кіруе нас. Так, як, напрыклад, ёсць сярод нас ксёндз пралат Эдмунд, які сёння працуе ў Маладэчне. Ён з'яўляецца пробашчам этой адной парафіі. А калі ён распачынаў на Беларусі, ён быў пробашчам 17 парафій.
Я был еще только пошел в семинарию, мы разом ездили по тых парафіях, где недельная імша пачыналася ў суботу раніцай і заканчивалася ў недзелю вельмі позна. Мы аб'язджалі палову парафій, бо ўсе немагчыма было зрабіць за гэты уикенд, за гэтыя суботу, недзелю. Але ніколі не было слова наракання, што мне зацяжка, чагосьці не хапае. Былі словы, што можа, калісьці будзе вікарый, нам будзе лягчэй дваёх абслугоўваць. Сёння хіба там каля 20 святароў працуе ў гэтых парафіях, і ўсе кажуць, што цяжкавата. Але не было такога. Ксёндз Уладзіслаў, які ў Мінску, одна парафія, другая парафія, трэця парафія, все это трэба рабіць, штосьці, все это патрабуе, але ніколі не сказаў, што ой, не, мне зацяжка, мне не хапае, можа, энергіі, сіл, часу. Усе святары, якія сёння тут знаходзяцца, кожны з іх на сваім месцы попросту нёс тое, што яму Бог даваў, і сёння мы углядаемся ў постаць ксяндза Ігара і дзякуем Богу за дар гэтага святара. Мы дзякуем Богу, таму што быць інструментам у руках Божых – гэта вельмі важна. І кожны з нас, не абавязкова святароў, сестёр законных, якія таксама працуюць, як тыя пчолкі, улеем з'яўляецца касцёл, а сёстры – это пчолкі, якіх праца, можа, не столькі заўважальная, але такі плён працы, бо, як мы кажам, мы пчолкі рэдка заўважаем, але мы любім все мёд, мы лечымся іншымі рэчамі, мы любім плён працы, але сёстры законныя таксама такі добры, моцны інструмент. Сёстры, якія тут у столбцах 13 гадоў працавалі, яны сёння у закрыстыі схаваўшыся, ёсць іншыя матушкі, мы вітаем, радуемся з вамі разам, але гэта таксама той вялікі, моцны інструмент у руках Божых, бо дзякуючы сёстрам была катэхеза, збіраліся дзеткі, моладзь, таксама, бо кожны тое, хто што можа. Святары павінны былі больш займацца будовай, хаця это не справа святара, але трэба было. І мы сёння звяртаем эту увагу і дзякуем Богу за гэты дар тых добрых інструментаў у руках Божых. Бо можна быць такім інструментам, які нічого не робіць. Можна? Можна. Але мы бачым, што гэты інструмент слабенькі, ён будзе непрыдатным. Таму таксама кожны з нас на сваім месцы, у сваёй сям'і, у сваім доме, на месцы працы, там, дзе мы бываем, мы таксама з'яўляемся інструментам Божым. І Бог прагне, каб мы сваёй верай, сваім словам, сваёй малітвай, сваімі ўчынкамі і сваім прыкладам таксама сведчылі пра Бога іншым людзям, тым, якія ёсць побач нас. Але сведчыць мы можам толькі тады, калі мы самі пачынаем жыць з Богом у сваім сэрцы і прагнуць быць гэтым добрым інструментам. Вядома, што все мы не можам быць аднолькавымі, мы все, кожны з нас мае сваю харызму, сваё нейкае пакліканне жыццёвае, але перш за ўсё, калі мы вучымся быць добрымі людзьмі ў сваім сэрцы. Дабрыня, міласэрнасць, добразычлівасць, яна прыцягвае іншых людзей. Бо калі мы будзем насіць у сэрцы злобу, калі мы будзем насіць у сваім сэрцы ненавісць, крыўду, калі мы будзем азлобленыя на ўвесь свет, калі хтосьці да нас падыдзе, мы будзем агрызацца чалавеку, мы сможам прыцягнуць такога чалавека. Ён паглядзіць на нас, это будзе не вельмі такая пазіцыя, і тады нам ужо складана будзе сказаць нейкае слова пра Бога. Цяжка. Як ёсць выпрабаванне, мы выйдзем з храма, сядзем, напрыклад, у аўтобус і паедзем дадому, у такі грамадскі транспарт. А там хто-небудзь наступіць на ногу нам. Гэта ўжо будзе першае выпрабаванне, што мы скажам. Як выпрабаванне ў ксяндза Ігара было. Ксяндз Ігар у нас такі матор, ён такі хуткі, быстры. І аднойчы ксяндз Ігар прыбіваў цвік в касцёле, взял молоток і прыбіваў, бо трэба было павесіць там нейкі абраз. І ксяндз Ігар прыбівае, а міністрант, хлопчык падышоў і прыглядаецца, як ксяндз Ігар робіць. Ксяндз Ігар паглядзеў так, то яшчэ прыгажэй стал прыбіваць. Это все. Хлопчык яшчэ бліжэй падыходзіць, а ксяндз Ігар думае, ой, яму падабаецца, як я працую. Кажа, табе падабаецца, як я прыбіваю? Кажа, не, мой тата лепш зрабіў бы, але я хачу пачуць, што ты скажаш, када па пальцу сабе ударыш. Таму сапраўды ёсць такое, што ад таго, якія мы, залежыць ад таго, якім мы будзем інструментам далейшым у руках Божых. Ці мы сумеем тым людзям даць гэтую дабрыню, прабачэнне, міласэрнасць. Бо мы просім у Бога, каб Ён прабачыў нам, але ці ўмеем мы прабачыць тым людзям, якія нас пакрыўдзілі. Ці ўмеем мы маліцца за тых людзей, якія выклікаюць у нас
можа негатыўныя эмоцыі за тых людзей, якія здзейсняюць дрэнныя ўчынкі, асабліва сёння, калі мы бачым у нашай краіне гэты крызіс, калі мы бачым у нашай краіне это насілля на вуліцах, асабліва вялікіх гарадоў, ці мы патрафім маліцца за гэтых людзей. Бо пагаварыць, паразмаўляць, паасуджаць это вельмі лёгка, але маліцца аб навяртанне, пакаянне, аб зразуменне, але наша малітва, яна пераможа ўсё. Наша малітва моцная, асабліва малітва, калі мы разам адно цэлае, калі мы все людзі стараемся быць салідарнымі, быць сябрамі, падтрымліваць адзін другога. Это вельмі важна. Чаму, напрыклад, у сям'і, калі мы пасварыўшыся, калі мы надутыя адзін на другога, нам цяжка, складана, дрэнная атмасфера, і кажам, што пазней это ўсё выходзіць і поза нашыя сем'і, мы пазней таксама жывём у пэўнай напружанасці. А гэта мы пачулі сёння ў Евангеліі, як Езус Христус кажа, што калі нейкае валадарства падзялілася ў самім сабе, яно спусташаецца і дом падае на дом. І таму вот эта еднасць, адзінства усіх людзей, адзінства ў нашых сем'ях. Пакрыўдзіліся мы адзін на другога, але як Христос сказаў, «Нехай над гневам вашым не заходзіць сонца». Это азначае, што перш чым пайсці ўвечары спаць, прымірыцеся, нават калі хтосьці, я праў, хто-то не праў. Я пайду прымірюся, нехай я зраблю першы крок і скажу прабач. Мне, хоць я чакаю, што у мяне павінны прабачэнне папрасіць, але найчасцей бывае так, што мы ўсе чакаем, што хтосьці павінен першым зрабіць крок. Але папробуй ты зрабі свой першы крок у гэтым прымірэнні. Нехай гэта не будзе гардыня, это пыха, якая была, напрыклад, і ў жыхароў Вавілону, пра які мы ўзгадалі на пачатку, якія будавалі вежу. Але нехай гэта будзе такая пакора. Я з пакорай падыду і скажу, прабач мне. І мы прымірымся, пацалуем друг дружку і ляжам спаць у супакоі, у радасці, у нейкай згодзе, у прабачэнні, чым мы будзем яшчэ паўночы раздумваць пра тое, якая крыўда ёсць у маім сэрцы. Таксама, калі ёсць у нас нейкія, можа, непаразуменні з іншымі людзьмі, я не магу прымірыцца адразу хутка, няма такой магчымасці, а памаліцца за гэтага чалавека. Замест этого я просто памалюсь, Боже, дай нам гэта разуменне, гэтую ласку, і гэта малітва можа перамагчы всялякія непаразуменні, непалаты, якія ёсць у нашым жыцці, якія могуць паўстаць. Таксама і сёння мы адчуваем, што ў нашым грамадстве ёсць пэўныя сілы, якія хочуць падзяліць людзей па прызнаку палітычнаму, па прызнаку рэлігійнаму, што як бы так, што вы ўсе розныя, вы ўсе павінны быць амаль што там сценка на сценку ісці, але гэта таксама, это не добрая справа, яна не паходзіць ад Бога, это паходзіць ад д'ябала. Это спакушэнні, бо ўсе мы адзін народ, адно цэлае. І наадварот мы павінны імкнуцца шукаць, што нас аб'ядноўвае, што ёсць добрае. І католікі, і праваслаўныя, і пратэстанты, мы ўсе молімся да аднаго Бога і аднаго Хрыста, можа, мы па-рознаму разумеем пэўныя праўды веры, можа, па-рознаму трошачку мы разумеем сэнс пэўных нашых рэлігійных дзеянняў, але галоўнае, на што звяртаў увагу Езус Христус нават тады, калі пыталіся ў яго, якая найбольшая запаведь, он казаў запаведь любові, палюбі. Полюбі ближнего свайго, як сябе самога, полюбі Бога ўсім сэрцам. Мы любім Бога ўсім сэрцам, але вот з ближнім не заўсёды так атрымоўваецца, таму наша заданне сёння маліцца адзін за аднаго. Бо на гэтую вежу, якая сёння будзе ўзнесена над гэтым касцёлам, будуць глядзець не толькі католікі, не толькі патэнцыяльныя католікі, якія былі калісьці ахрышчаныя, і наступная сустрэча, як мы кажам, з касцёлам у некаторых людзей, сустрэча з касцёлам бывае некалькі разоў у жыцці. Першы раз, калі маленькае дзіцятка прынеслі, пахрысцілі, несвядомае, і другі раз, калі яго цела прынеслі ў касцёл, каб ксёндз ужо праспяваў экзеквію, то есть эту малітву за памерлых. Але мы молімся і за такіх людзей, за ўсіх. Мы чакаем, каб яны знайшлі сваю сцяжынку, прыйшлі у храм, каб яны знаходзілі гэтую магчымасць маліцца. Але на гэтую вежу будуць глядзець і праваслаўныя, і пратэстанты, і нават прадстаўнікі нехрысціянскіх рэлігій. Людзі неверуючыя, нехрышчоныя. Яны будуць глядзець на гэтую вежу. У іх будуць пэўныя думкі, пэўныя, можа, нават жаданні, і каб такі чалавек, які перашагне парог гэтага касцёла, гэтага храма, убачыў тут эту утульную, прыязную атмасферу. Атмасферу любові, добразычлівасці. Это перш за ўсё чалавечыя якасці.
каб ён убачыў тут людзей, якія сапраўды з любоўю да яго адносяцца, і ён знойдзе сваю сцяжынку да Хрыста. Мы дзякуем ксяндзу Ігару за яго намаганні, за яго ласкі, якія сапраўды у ім злучаюцца вот гэтыя Божыя ласкі з яго харызмаю. І я хацеў бы папрасіць ксяндза Ігара, каб вот эта харызма ніколі не скончылася. Каб тады, калі ў вас прыйдзе жаданне, напрыклад, сказаць, што все, вежу паставілі, умацавалі, бо сёння яшчэ мы всюду чытаем у розных месенджерах, што ксёндз Ігар піша, рукі пацеюць, так перажываю, так хвалююся, клас, хвалюйся, перажывай, хаця толькі не скажы, ксёндз Ігар, што ўжо все, я уже мне не надо, вежу усталявалі, пайду паляжу на канапе, аддыхну годзік другі. Добра, ксёндз Ігар? Не будзеце так казаць? Адпачыць на канапе можна паўгадзінкі. І хопіць, і далей наперад, каб гэты касцёл будаваўся, каб эта парафія развівалася, бо сапраўды у гэтым ёсць наша радасць, у гэтым ёсць наша святарскае шчасце, калі мы выконваем Божую волю. І няхай жа Христус, які сабраў нас сёння, так шматліка, што ў нас не месцяцца людзі ў гэтай капліцы, колькі людзей ёсць на вуліцы, нягледзячы на тое, што гэта працоўны дзень і працоўны час, мы смаглі сабрацца, смаглі прыйсці сюды, каб тут маліцца. Няхай жа ён благаславіць усёй вашай парафіі, усім вам, каб дом Божы, і гэты дом, і той, які будуецца, той, над якім будзе ўзносіцца гэтая велічная вежа, увенчаная крыжам нашага збаўцы Езуса Хрыста, каб эта святыня заўсёды была напоўнена тымі людзьмі, якія тут знаходзяць Езуса Хрыста і атрымліваюць збаўленне. Ну і каб усе мы разам былі збаўлены, каб усе мы разам сустрэліся ў нябесным валадарстве. Але не так, як аднойчы, я ўжо хіба вам казаў гэта, як аднойчы было, да сустрэчы ў Божым царстве, кажа ксёндз на казанню, завяршаючы пропаведь, і жанчына старэйшага ўзросту, якая дрымала ўвесь час падчас казання ў першай лаўцы, і на гэтыя словы абудзілася, пачула, да сустрэчы ў Божым царстве, і кажа, не дай Бог, ойчынька. То я наадварот скажу, дай нам Бог усім сустрэцца ў гэтым Божым царстве. Амен. Праз Езуса Хрыста, які вызваляе нас ад граху і вядзе да святла праўды, узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён быў нястомным сведкам Христовага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за суддзяў, каб натхнёныя Духам Святым яны заўсёды кіраваліся прынцыпы любові і справядлівасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся і просім Бога Усемагутнага ў інтэнцыі нашай бацькаўшчыны. Няхай Дух Святы асвятляе кожнага чалавека і увалье ласку прабачэння ў сэрца кожнаму чалавеку. Молімся таксама аб хуткім вяртанні нашага мітрапаліта да свае аўчарні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх, хто парушае 6-ю запаведь, каб яны зразумелі, што прыніжаюць годнасць свайго цела, якое з'яўляецца святыняю Духа Святога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся і просім Бога Усемагутнага за ўсіх ахвярадаўцаў будаўніцтва нашага касцёла, за іх справы. Няхай Пан Бог благаслаўляе. Молімся за ўсіх будаўнікоў, молімся ў інтэнцыі, можам назваць сённяшняга дня, каб тыя справы, якія мы сёння хочам учыніць, Бог паблагаславіў, каб гэта было выключна на хвалу Божую. Выключна на хвалу Божую. Гэтага просім Пана Бога Усемагутнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Я малюся за памерлую Галіну, гадавіну яе смерці. Гэта таксама адна жанчына, якая мне ў Бараўлянах калісьці шмат дапамагала у працы на будаўніцтве капліцы асаблівым чынам. І потом яна там шмат дапамагала гэтай парафіі. Няхай Христос Пана дарыць
і яе сям'я. Няхай Христос Пан адарыць яе радасцю жыцця вечнага, яе мужа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малюся таксама, дзякую, што тут прыбылі за вас ксёндз біскуп, за ўсіх ксяндзоў канонікаў. Малюся за ўсіх святароў, за сясцёр, якія сёння знаходзяцца разам з намі, моляцца. Сястру Пшеложону, якая тоже приехала, каб наведаць нашых сёстраў. Мы вельмі ўдзячныя нашым сёстрам, якія працуюць у нашай парафіі. Няхай Христос Пан благословляе іх, сцеражэ, захоўвае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб удзел у святой імшы паглыбляў нашае адзінства і вёў нас шляхам Божай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашего ксенза Игора, об патрэбныя Божыя дары ласки, об Божие благословление, за ксенза Валерия, якія несуць служэнне ў столбцах, каб добры Бог, милосердный Пан, заўсёды атуляў іх сваёй апекай, даваў ім свае ласки, дары, каб яны былі добрым інструментам у яго руках. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Боже, Ты ведаеш патрэбы ўсіх людзей. Выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы давяралі Тваёй дабрыні. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу офяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобой самим офяру, освяти нас про святые таямницы, у яких мы, Твои слуги, удельничаем. Исполни у нас святую справу откупления праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим По гору сердце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. У ім Ты пажадаў усё аднавіць, каб мы маглі ўдзельнічаць у паўнаце Яго жыцця. І Ён, сапраўдны Бог, прынізіў самога сябе і праз кроў, пралітую на крыжы, прынёс супакой усяму свету.
Таму ён быў узвялічаны над усім стварэннем і стаў крыніцаю вечнага збаўлення для ўсіх, хто захоўвае яго словы. Праз яго з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем цябе разам з імі, усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисусу, вызнаем Твое воскресение и жадаем Твоего присягания. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадевушам, біскупам Юрыем і біскупам Александрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, С Христом і в Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, у
уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як навчив нас Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольные от греху и закованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и присте збавцы нашего Иисуса Христа. Царство и милость, и хвала навеки. Пане Иисус Христ, так и сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, и яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заусёды буде з вами. Дайте ближнему знак супокою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Єсуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючи Його, досягнути життя вічного. Пані Ісус Христос, нехай прийняття тіла і крові Твої не будемо не на суд і осудження, але слава святості Твоєї, здоровляємо і Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свет, благословленные, покликанные на вечеру Его.
Помолимся. Всемогутный Боже, учеников уделу в этом сакраменте, натолил голод и прагу наших душаў, и учинил нас подобными до Христа, и якого мы приняли, и які живей владарить на веки вечные. Дорогие, подходит до завершения наша святая имша, але еще не завершается урочистость. Мы еще выйдем с вами позднее на улицу, где отбудется благословление вежи, крыжа на ёй, и будет умацование этой вежи. Мы будем с вами свидками этой историчной подеи, будем молиться, как уже больше николи эта святыня не была разбурана, ибо мы ведаем, что были разные часы, разбуралися святыні, але той святыней, якой была вера у сердце человека, никто ніколи не змог разбурить. И сегодня так само, якія переследы христианства не отбывалися у яким бы куточку земного шара, никто не может вырвать веру, якая есть у сердца человека. И тому особливо я дякую усім вам, дякую тому поколению, якое пронесло эту веру, переказало наступным, и будем молиться, как Бог нам усім дал силу эту веру заховать. А теперь примите Божие благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Теперь и навеки. Да помога наша у імені Пана. Яки славлю небо и землю. Нехай усіх вас благословить Бог усемогутный, а Отец, и Сын, и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. І ще хвилиночка, я дякуючи усім, на початку дякую ксензу Ігору за це набоженство, дякую всім, хто присутнічав, дякую порталу Католік Бай на чолі з ксензом Олександром Уласом, які працюють увесь час сьогодні тут і ведуть трансляцію в этой імші. Дякую Радіо Марія на чолі з отцом Олександром Фоміних, які так само присутнічують з нами. Дякую міністрантам на чолі з Іваном, які так класно служили сьогодні під час этой святої імші. Дякую всім вам, дорогі брати, за те ваши такие щирые, добрые сердца, милые такие усмешки, з якими ви сьогодні прибули у эту святыню. Ми з вами ще бачимо одну маленькую справу. Ми бачимо, що ксьонз Ігор пішов за Христою і переопранувся. І всі ви заусміхалися, а чому він переопранувся? Я попрошу його подвести сюди ближче. Да? І вище. Добре. Поважаные, я на початку, вот этой нашей уже, на початку завершения имши, хочу перш за все переказать наше привітання нашего митрополита, арцибіскупа Тадевуша Кондрусевича, який, хоть и незаконно, але не может вернуться на родиму, и он находится на выгнании в Польше, але он весь час с нами, праз телефон, то, что я уже узгадывал, и телефоны, разные сродки информации, коммуникации, он есть с нами, духовно, душою, сердцем, но только физично не может приехать, бо порушается моцно правы человека у Беларуси и порушаются моцно законодавство, якое сегодня не працуе в нашей краине. Бо громадянин Беларуси не может приехать в страну. Але он с нами, духовно с нами, и он злучается в молитве, и он ведая про эту урочистость, и он особливо ксензу Ігору переказывая свое привітание. 29 вересня этого года был подписан декрет, у яким ксьонз Ігор Лашук, пробаш парафії в Столбцах, пробаш парафії в Новом Свержні, пробаш усіх тих парафій, у яких він був раніше, за все тие заслуги, не тільки будови, але за все тие відбудови людей, парафій, за все тие його праці, за те, що ми сьогодні узгадали, за те, що він був тим добрим інструментом у руках Божих, ксьонз Ігор долучены до грона канонікаў капітулы Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Словы гучаць прыгожа, але што яны азначаюць?
азначае тое, што мы бачым сёння ксяндзоў канонікаў шаноўных, але это яшчэ не все, это толькі частачка, якая прыехала. Яны прыехалі падтрымаць разам, каб быць разам, прыняць ксяндза Ігора ў сваё грона. Это святары, якія маюць спецыяльную адзнаку, і на іх уже кажуць ксёндз канонік, это уханараванне, это дацэненне нейкіх, можа, заслугаў, але не абавязкова, это просто вот як бы такой вот тытул, як бы узнагарода і падзяка за гэтыя працы. Я думаю, што ксёндз Ігор заслугоўвае на гэта. Я думаю, што гэтыя вашыя аплодысменты, яны сведчаць пра гэта. Я думаю, эти аплодисменты, яны сведчаць пра гэта, што ён сапраўды заслугоўвае этой пашаны. Я хочу павіншаваць ад імя нашага архіпастыра, ад імя мітрапаліта Тадэуша Кандрусевіча, ад свайго імя, ад імя біскупа Александра, які працуе ў Магілёве, ад імя ўсіх канонікаў, усіх святароў, якія працуюць у нашай мінска-магілёўскай архідыяцэзіі, павіншаваць ксяндза Ігора з гэтай пасадай, уже, скажем так, з гэтым тытулам ганаровым. Але гэты ганаровы тытул таксама яшчэ прадугледжвае пэўныя вопраткі. І мы дамовіліся, што гэта мы зробім сёння у прысутнасці людзей, каб вы убачылі вот это ушанаванне вашага пробашча. Это не проста, каб вы паглядзелі і забылі, але каб вы паглядзелі і таксама ўмелі дацэніць таго святара, які працуе сярод вас. І першае, гэта так, як у Святым Пісанні. Езус падпіразаўся і услугоўваў падчас апошняй вячэры апосталам. Ён падпіразаўся і услугоўваў. Таму гэты пояс, які зараз накладзём на ксяндза Ігора, азначае тое, што ён служыць, але яшчэ далей будзе служыць вам. Не толькі сядзець на троне і прымаць хоноры ад вас, але служыць людзям у яго святарскім жыцці, так, як гэта павінен здзейсняць кожны святар. Моцна так. Ксёндз Ігор каже, што ён ужо не дышыць ад гэтага пояса, а дышаць не трэба служыць. Комжа як знак літургічнага служэння, якое накладае ксёндз Ігор. Бо ксяндзы канонікі збіраюцца у мінскай катедры на розныя святы, у розныя урачыстасці, на супольную малітву, дзе яны моляцца разам. Тыя літургію гадзінаў, якая прадугледжана для святароў, моляцца разам, спяваюць разам у інтэнцыі ўсёй нашай дыяцэзіі, усяго нашага касцёла, усёй нашай краіне, усіх нашых людзей, значыць, і за вас. Таму это літургічнае адзенне, якое ёсць. І апошняя ліха, муцэт, так называецца, але ксёндз Ігор яго зашпіліць сам. Нехай вучыцца зашпіляць, а што ж я яму ўсё магу рабіць? Ён хвалюецца, я яму памагу. І берет, святарскі берет, які мае таксама, мы бачым такі фіолетовый бубон, гэты колер, это колер, які сімвалізуе кроў Хрыста, якая была пралітая за ўсіх нас, за людзей. Можа, колерамі адрозніваюцца розныя ўзнагароды, розныя рэчы, але мы усе ушаноўваем перш за ўсё Езуса Хрыста і ушаноўваем яго як святара. Калі ласка, ксёндз Ігор, падыдзіце на середзіначку, станьце, я стану збоку. А мы ўсе памятаем, і
нехай же добрый Бог щедро благословляє на дальнейшую працу ксенза каноніка. І зараз ксенз канонік нам розповіде, як буде виглядати дальше протяг нашого набоженства. Ксенз канонік, будь ласка, розкажіть. Поважаныя, зараз мы выйдзем, поблагословим крыж, поблагословим вежу. Але скажу шчыра, ёсць маленькія праблемы, экран чуть-чуть не паднімае гэтую вежу. Поэтому, калі удастся падняць, то паднімем. Там яны перакладваюць трасы зараз, узмацняюць усё гэта. Поэтому нас сказали, даже калі вы чуть-чуть затрымаецеся, гэта будзе лепей тады. Поэтому тут якраз есть магчымасць затрымацца. Поэтому молимся и просим, каб ўсё ж таки гэтая вежа паднялася, каб ўсё ж таки, кажуць, гэта адбылося сёння і добрае надвор'е. Калі што, але самае галоўнае мы поблагословим, самае галоўнае мы помолимся, попросили Пана Бога благословлення. Калі не ўдаецца гэты экран, то придется так заказваць другі экран. Поэтому вы павінны зразумець, калі штосьці там будзе, калі штосьці будзе не так і не ўдасца, бо і кажуць, больш ёсць магутныя экраны, гэта быў найбліжэйшы экран, які быў у нас. Поэтому мы его замовили, але спадзяемся, что все ж таки удастся эту справу вырашить. То есть зараз мы выходим, читаем молитвы, освячаем вежу, ну и глядим на ситуацию, какая будет. Тут мы вертаемся, так будем, поглядим ситуацию. Як удастся это все зрабіць, то удастся. Просим Михаила Арханёла, каб Михаил Арханёл это нам все паспрыяў. Дарагія, нават калі штосьці не так з тэхнікай, то спяшацца не трэба ні ў якіх справах. Нічого, мы памолімся, паблагаславім, але эта вежа, паверце, не будзе стаяць побач. Мы будзем все спадзявацца, што ў сваім часе будзе узнесена на вежу. І наш калісьці святой памяці ўжо кардынал Казімір Свёнтак, якога мы добра памятаем, мы яго вельмі любім, шануем, які пражыў амаль 100 гадоў. Бог даў яму такое доўгае жыццё. І калісьці ён сказаў залатыя фразы. І так ксёндз Ігар таксама паслухае. Бо гэта вельмі важна. Мы ўсе, я таксама, як і ксёндз Ігар, парою бываю такі, што хочацца як найхутчэй, хочацца ўсё, хочацца адразу. Як это так, нейкая справа не атрымліваецца. І я памятаю, што штосьці было такое, што калі ўжо кардынал мінаваў мяне канцлерам у курыю, трэба было нейкую справу зрабіць. А нешта так хацелася, каб як найхутчэй, нам нешта не ідзе, адказ нам не даюць. Я кажу, што такое? Он кажа, што ты перажываеш? Кажа, я табе зраблю прыклад. Горад Рым. Яго называюць парою вечны горад. Гэты горад стаіць на берагах, праз горад, пасярэдзіне горада працякае река Тібр. І ён кажа так, вечна стаіць горад Рым. Розныя падзеі адбываюцца ў гісторыі. Нейкія войны, нейкія непаразуменні, змяняюцца сістэмы, змяняюцца кіраўнікі, цэзары, папы рымскія. То хутчэй, то больш павольна адбываюцца гэтыя падзеі, а река гэта, воды ніколі ні сталі цячы медленней, ні сталі цячы хутчэй, яны цякуць, плывуць паволі і даюць нам прыклад. Спакойна, всему свой час. Таму таксама свой час. Калі так, то так. Калі не, то так трэба. Але галоўнае, што мы можам не зрабіць сёння, але заўтра зробіцца лепш. Правда? Таму будзем глядзець, будзем маліцца, але галоўнае, што ёсць сёння ўрачыстасць. Такая прыгожая і нават калі там яшчэ штосьці не гатова, не страшна, калі на к вечару зробяць. Не абавязкова, каб мы прысутнічалі, ксёндз Ігар хацеў бы, я разумею, але нічога. Я думаю, што ўсё будзе на хвалу Божую і ўсё будзе так, як Бог запланаваў, бо галоўнае будзе малітва, асвячэнне, і гэта вежа знойдзе сваё месца на гэтай святыні і будзе указваць усім людзям гэты шлях да збаўлення, шлях, дзе ёсць Езус Христос. Ну и потихонечку мы идем на это место.